У Гомелі адбылася дабрачынная фотасесія. Акцыю ў падтрымку дзяцей з сацыяльна-педагагічнага цэнтра арганізавалі валанцёры атрада БРСМ «Адкрытыя сэрцы». 7 выхаванак прытулку сталі гераінямі казачных сюжэтаў. З падрабязнасцямі Ганна Каральчук. Кожная дзяўчынка марыць стаць прынцэсай, хоць на адзін дзень трапіць у казку. Маленькай надзеі 6 гадоў. Яна крыху саромеецца такой увагі да сябе, але абаяльна усміхаецца. Для яе і іншых дзяўчынак сацыяльнага прытулку ў гэты дзень мары сталі рэальнасцю. Мне нравились, как делали прическу. Губы красили, ресницы красили, заплетали меня, расчесывали. Мне понравилось почувствовать принцессой. Арганізатары падрыхтавалі спецыяльныя ўборы і ўпрыгожванні. Кожнай дзяўчынцы стыліст падабраў унікальны вобраз. Акрамя таго, гераіні фотасесіі атрымалі імянныя падарункі, каб гэты дзень запомніўся надоўга. Дабрачынная акцыя арганізавана дзякуючы валанцёрам з ліку работнікаў адкрытага акцыянернага таварыства «Гомсельмаш». Падтрымалі ініцыятыву і дзве маладыя жанчыны – фатограф і стыліст. Валанцёрскі атряд существует уже более 13 лет. Мы дарим добро и счастье людям, тем, кто в этом больше всего нуждается. Кто может быть дороже улыбки ребенка? И во многом от нас, от взрослых, зависит их хрупкое детское счастье. Так давайте принесем в их мир немножко света и обогреем теплом своей души. И, возможно, сегодня нам удастся исполнить чью-то детскую мечту. Поддержали общую идею помочь деткам в рамках такой акции. А так как сами будущие мамочки, вместе еще вот со стилистом Екатериной, решили поддержать такую интересную идею. Каждая улыбка ребенка очень важна, особенно когда детки остаются без поддержки взрослых, без поддержки мам. Очень больно смотреть, когда деткам не хватает материнского тепла, внимания и заботы. Хочется, конечно, подарить как можно больше и своего тепла, и больше внимания таким деткам. Гэта толькі адна акцыя з вялікага дабрачыннага праекта «Дары дабро». Наступны крок валанцёраў – дапамога Уладзіславу Лапаціну, трохгадоваму выхаванцу дзіцячага дома, які хворы на лейкоз. Калі вы таксама жадаеце далучыцца да гэтай добрай справы, звярніцеся да валанцёраў па нумары тэлефона, які вы зараз бачыце на экране. Ганна Каральчук, Валерый Гапанько, Тэлерадыё, кампанія «Гомель».